Похваленный Иисус Христос. И на минулых наших занятках, коли можно так сказать, в минулой теме мы разважали с вами, делился этим образом пустыни, и духовным образом, да, чему это образ важный для Матвея, чему важный для верующих людей, християнов, для габреев, чему важно было. Ось, ну і зараз ми спробуємо так більш подробязно глянути на діяльність Яна Хрестителя на пустыні, як яркого представника духовной пустыни, скажем так, и это образ, который будет нагадывать габреям, которые приходили до Яна Хрестителя, будут нагадывать, что он как пророк Илья одно в этом бомжатском оденні, и есть он там и саранчу, и мед там, и так далее. Ось, і, скажем так, бачу такі 4 пункти, на які варто звернути увагу. Я б це називав би, що це 4 такі кроки, які дає нам, духовні кроки, які нам пропонує Ян Хреститель. Ну і початки, да, значить, це його науки. Читаємо у 3 розділі Матвея, початок. Першыя вершы. У тыя дні з'явіўся Ян Хреститель, які навучаў у юдэйскай пустыні і казаў: «Кайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Некаторыя звяртаюць увагу, чаму напісана «валадарства нябеснае», калі ў большасці ідзе гаворка пра валадарства Божае, такі тэрмін ужываецца. Ну і тут версіяў трошку ёсць розных, там, да, ну, іх проста агучу. Некаторыя звяртаюць увагу на тое, да, што, ну так звярталі, так думалі, да, што валадарства Божае гэта як бы тая дзяржава альбо той быт, который прыносіць Христос, альбо Бог хоча пакінуць тут на гэтай зямлі. Значыцца, калі ўжо дойдзе да такога перыяду, калі будзе справядлівасць у Беларусі, не ведаю дзе яшчэ, калі будзе закон Божий главенством, калі ўсе будуць жыць по закону Божаму, то есть вот тут вот валадарство Божие, оно павінна стаць тут. Калі не будзем хварэць, калі будзе ўсё нормально, калі не будзе такой неравенства, беднасці такой не будзе. А валадарство нябеснае гэта ўжо пасля смерти. Адыдзем, ну і там нас уже чакае рай і анёлы і так далее, і так далее. Ну это одна з версіяў была. Некаторыя меркавалі і казалі, што паколькі габрэі яны спадзяваліся такой выразнай помачы Божай тут на зямлі, і гэта было характэрна для габрэяў, так званае фінансавае благаслаўленне, то есть я буду верны Богу, а Бог благословіць мяне золотам, Бог благословіць мяне статкамі, Бог благословіць мяне жонкай, дзяцьмі і так далее. Ну для габрэяў это было важна. Яны ў гэта пастаянна верылі, яны аб гэтым маліліся, няма дзяцей, няма грошай, прыходзіць хвароба, значыць ты зграшыў, значыць Бог адвярнуўся, значыць Бог пракляў і так далей. Вот. І яны, канешне, гэтым жылі. Асноўная маса грамадства вось гэтым жылі, што я буду верны Богу, і Бог вот тут вот мне павінен благасловіць. І таму некаторыя кажуць, што Матвей якраз таки, который ёсць ярким прадстаўніком габрэйскага народа, але, канешне, ён ужо з Христом, ён ужо абноўлены, ён не так думае, як габрэі. І некаторыя звярталі ўвагу, што ён спецыяльна піша, што Ян Хреститель прапаведвае прыход валадарства нябеснага, не валадарства Божага тут на зямлі, а валадарства нябеснага. То есть оставьте свае меркаванні, што Бог вам павінен уладкаваць усё, вот у гэтым жыцці оставьте свае меркаванні, бо яны непраўдзівыя. Ну, это так, некаторых, зноў ж, меркаванне такое, але па ідэі, па-нармальнаму, ну, большасць згаджаецца, што гэтыя словы ўжываюцца заменна. Таму ці царства Божае ідзе гаворка, ці пра царства нябеснае, розніцы вялікай няма. Другі пункт, на што звяртаць увагу. Ну, пытанне, да, такое. Чаму трэба скарэй каяцца? Ян Хреститель прапаведвае, вучыць і прапаведвае: «Кайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Пытанне. То есть трэба каяцца, бо наблізілася валадарства нябеснае. Значыцца,
пакуль яно не набліжалася, дык што тады выходзіць, каяцца не трэба было. Ну і пытанне, а як жа стары запавет? Скажем так, такі перыяд, калі валадарства нябеснае яшчэ не наблізілася, няхай сабе часы Моисея, Ноя, Абрагама, то есть валадарство Божие яшчэ не набліжаецца. Ну і паслуга Хрыста, канешне, не набліжаецца. Ну і што, у тыя часы ім не трэба было каяцца? Ну, цікавая думка, да. Можна тут трошку і затрымацца. Да. Чаму Ян Хрысцітель прапаведвае, што трэба скарэй каяцца, бо набліжаецца валадарства Божае. Каб спрабаваць адказаць на гэтае пытанне, трэба, канешне, акунуцца ў вялікую тэму, чым ёсць валадарства Божае. Па-першае, гэта адзін з асноўных матываў навучання Хрыста. Ягоныя прыпавесці ў большасці яны датычаць валадарства Божага. Не толькі прыпавесці, іншая форма вучэння яна датычаць валадарства Божага. Калі Христос нараджаецца, яшчэ маленькае дзіцятка ўжо гучыць матыў валадарства Божага, таму што мудрацы, валхвы, которые прыходзяць з усходу пакланіцца, яны кажуць, дзе кароль юдэйскі. То есть яны ў ім ужо бачаць караля. Калі Хрыста ўкрыжавалі, гучыць зноў жа матыў валадарства Божага. Гэта цэлая палеміка, як напісаць кароль юдэйскі, ці габрэі крычаць Пілату, што напішы, што ён сябе называў кароль юдэйскі, што мы яго такім не лічым. То есть вот этот матыў, ён такі тэалагічна, ну, багаты, важны. У апошнія хвіліны жыцця зямнога пана Езуса ён гучыць. Вот пытаюцца ў яго, ты кароль? Пытаюцца яго, реально, ты король, у тебя ніякой улады, ты стоишь воплёваны, да, які ты король. То есть гучыць вот это вот мотив, ну, ідзе твое царство. Христос тады адказвае, калі б царство маё было адсюль, то прыйшлі панёлы і ўжо биліся, але царство маё не адсюль. Вось, ну, это мотив там шмат дзе будзе гучаць. Вот. Ну і так ёсць, да. То есть, каб зразумець, вот этот вот, чаму трэба каяцца у сувязі з прыбліжэннем валадарства Божага, то трэба зразумець увогуле гэтую тэму. Яна не такая простая, чым ёсць валадарство Божае. Асабіста мне вельмі падабаецца думка Ів Конгара, это такі быў прафесор-дамініканец, который аказаў вялікі ўплыў на француз, аказаў вялікі ўплыў на другі Ватыканскі сабор, у свой час пацярпеў, ён быў забаронены, ягоныя творы былі забароненыя касцёлам, да, пасля ён быў рэабілітаваны, стаўся кардыналам, далі яму капелюш кардынальскі. Дык вось Ів Конгар, між іншым, укінуў такую думку тэалагічную, которую нам семінарыі казалі ўжо і яшчэ не, вот як формула ўсё адно. Што гэта значыць? Яна шмат дзе ўжываецца, эта формула. Гэта значыць, што Христос перамог, ён скінуў д'ябла, але яшчэ не до конца, таму што, ну, нам прыходзіцца яшчэ ваяваць са злом і па ходу няхіла ваяваць. Хаця нельга сказаць, што бітва ідзе, бітва ўжо скончаная. Вось этот матыў этой думкі Ів Конгара. Ужо і яшчэ не. І падобная рэч з валадарствам Божым. То есть валадарства Божае ўжо прыйшло, бо яго прыносіць Христос. З момантам нараджэння Христа ўжо ідзе вот этот працэс станаўлення валадарства Божага, і яшчэ не, таму што, ну, няма другога прыходу Христа. А вот калі прыйдзе, тады ўжо ўсё, кропкі расставяцца над і тады ўжо будзе поўня. Ну, мне асабіста это найбольш блізкая думка, ну і ў гэтым кантэксце разумення, чым ёсць валадарства Божае. То есть яно ўжо пачалося, яно надыходзіць, яно набліжаецца, яно надышло і адначасна яшчэ не до конца. Яно ў працэсе. Да, хаця это працэс ўсё больш раскручваецца, ўсё больш болей. Ну, вот, ну, так бы гэта патлумачыў бы. Характэрная рыса для валадарства Божага – это тое, што Христос выганяе духаў. Да, напрыклад, у Евангелии ад Матфея, 12 раздел, 28 верш мы чытаем. Калі я, Езус кажа пра сябе, выганяю злых духаў пальцам Божым,
то настало для вас валадарство Божие. Калі я выганяю злых духаў Божым духом, Евангелие от Матфея кажа, то настало для вас валадарство Божие. То есть Христос и сила, которую Он у сабе мае, и тое, что дьявол не может сопротивляться ему, гэта ёсць характэрнай рысай і знакам таго, што приближается валадарство Божие. Яшчэ один важны тэкст, на які б хацеў бы звярнуць увагу, Евангелие ад Лукі, 17 раздзел, 21 верш. 20 нават, 20-21. Спыталіся ў яго фарысеі, калі прыйдзе валадарство Божие, ён адказаў ім: не прыйдзе валадарство Божие заўважальна, і не скажуць вось тут або там, бо валадарство Божие ёсць унутры вас. Вельмі цікавы тэкст. Канешне, для габрэяў вось паняцце валадарства Божага, оно павінна быць матэрыяльнае, канкрэтнае. Гэта сцены, гэта структура, гэта кароль, гэта палітыка, гэта войска, гэта багацці. Яны пытаюцца, калі. Христос кажа, нельга сказаць, што вось тут, вось там. То есть это не пытанне дзяржавы, гэта не пытанне межаў, гэта не пытанне палітыкі, часу, года канкрэтнага. Але Христос дае вельмі дзіўны адказ. Але валадарство Божие унутры вас ёсць. І як бы ў доказ гэтай тэмы апостол Павел будзе казаць: ці ж не ведаеце вы, што вы ёсць храмам Божым і што Дух Божы жыве ў вас. І вось гэтая думка, таксама яна будзе для нас важная, то есть з усяго гэтага такога глыбокага навучання пра валадарство Божие, это шмат розных нюансаў, да? Але вот этот вот важный аспект, что валадарство Божие звязанное с присутностью Бога у сэрцах веруючых. Это присутность Христа у нас, магчыма праз Эўхарыстыю, праз веру, праз тое, што прымаем цела Христа. Это присутность Духа Святого, которому мы паслухмяныя, і ў выніку гэтага Дух Святы ў нас дзейнічае. І калі мы становимся храмом Божьим, и Бог у нас унутры жыве, то есть мы наполняемся им, то гэта ёсць прыход валадарства Божага. Вот, які матыў гучыць у Евангелии ад Лукі, калі Христос кажа не пра матэрыяльныя рысы валадарства Божага, ён гаворыць не пра часовыя, а кажа, што валадарства Божие унутры вас ёсць. І гэтыя нюансы важныя. Падсумоўваючы, калі Ян Хрысціцель прапаведвае і кажа: пакайцеся, бо наблізілася валадарство Божие, што значыць, вот што характэрнае, чаму трэба скарэй пакаяцца? Таму што Христос стаіць сярод нас. Можна сказаць, так думаю, што можна сказаць, што вот этот прызыў да пакаяння, ён гучыць для нас усіх, ён для нас важны, але яшчэ больш важны быў для тых габрэяў, которые слухалі Яна Хрысціцеля. Таму што каяцца трэба было і задоўга да Яна Хрысціцеля, і пасля яго смерці трэба будзе каяцца. Але вот этот вот момант, што прыходзіць Христос, ён стаіць сярод нас, это Божы Сын. І калі мы зараз не пакаемся, вот тыя слухачы Яна Хрысціцеля, калі мы зараз не пакаемся, то можа так казацца, што мы замест таго, каб быць ягонымі вучнямі, бо цэлы натоўп ходзіць за Христом, замест таго, каб стацца ягонымі вучнямі, мы можам стацца такім натоўпам, который будзе крычаць: укрыжуй. Таму што не разбярэцца, што ён быў Месіяй і Сын Божы, таму што не перажылі пакаяння. Вот этот вот момент такі, як па мне, такі даволі цікавы, да, што, канешне, прызыў да пакаяння датычыць усе часы, але з вуснаў Яна Хрысціцеля, калі Христос стаяў тады вот фізічна, магчыма, фізічна на той зямлі, ён прапаведваў, да, і ён у нейкім сэнсе ўжо дзяліў грамадства з ім ці супраць яго. Вот этот прызыў ён гучаў яшчэ мацней, чым для нас сёння. Гэта ўсё ж такі нейкія водзіны. І сказаў бы так, вот першы крок, называем это школа Яна Хрысціцеля, да. Школа Яна Хрысціцеля, школа пустыні.
першы крок, да чаго заахвочвае, прызывае Ян Хрысціцель, вось само слово пакаяння. Першы крок. Гэта грэцкае слово метаноя. І ідзе размова не пра вызнанне грахоў, а ідзе размова пра змену мышлення. Мета над. Ноя, ну не знаю, там у грекі не так разбіраюся, да, там і не шукаў нават, да. Ну, способ мышлення, да, значыць, над способом мышлення. То есть ёсць наш способ мышлення, трэба падняцца над яго. І, ну, і так у большасці тлумачыць, што гэта слово метаноя, як перакладаецца як пакаянне, даслоўна азначае змяніць способ мышлення, змяніць способ нашай думкі. І зрэшце цікава будзе, што далей мы чытаем у тым самым 3 раздзеле Матвея, 6 верш, людзі будуць прыхадзіць да Яна Хрысціцеля, 6 верш, да, і прымалі хрост ад яго ў рацэ Ярдан, вызнаючы свае грахі. Я б у нейкім сэнсе нават спрабаваў бы аддзяліць гэтыя два паняцці. Вызнанне грахоў, тое, што мы ведаем, это споведь. Ты прыходзіш да ксяндза, гаворыш свае грахі. Ці перш за ўсё, вот, ну, сам перад Богом, да, гаворыш свае грахі. Гэта адна тэма. А пакаянне, яно звязана са зменай мышлення. Гэта як бы трошку іншы крок. І таму это, ну, для нас можа, ну, в нейкім сэнсе як правакацыя, але мне хочацца нават зараз раіць, вот, каб зразумець тут, ну, гэтую тэму, да, нават раіў бы нам, перастаньце ў дадзены момант вось гэтай катэхезы думаць пра пошукі сваіх грахоў. Як мы зазвычай вот гатуемся да пакаяння, ага, зграшыў, да споведзі рыхтуемся, столькі зграшыў, зрабіў то і то, там нехта акуратненька сабе запісаў, каб не забыцца, ўсё это правільна. Все это патрэбна. Але перш чым вот это будзе адбывацца, і намного важней, намного глыбей гэта змяніць способ мышлення. Таму што грахі, которые мы будем рабіць, это толькі вершыня айсберга. І тыя, што робім грахі, это толькі вершыня айсберга. А ёсць рэчы больш грунтоўныя. Да, і больш грунтоўныя і фундаментальныя гэта тое, як мы думаем. І пакаянне датычыць якраз таки не таго, што мы раскапаем усе свае грахі і назовём іх, а пакаянне датычыць таго, што ты ў канцы канцоў дапетрыў, як трэба думаць. Дапетрыў, як правільна. І таму цікава такі будзе момант, як па мне. Вот калі людзі часта і кажуць, ну падкажыце мне, памажыце, ну там да споведзі падрыхтавацца. У гэтым ёсць сэнс, да, і ты падказваеш, што вот грахі могуць быць такія, ну бо людзі не ведаюць, асабліва хто першы распавядаецца, ці там у тэмах многіх не разбіраюцца. Ім сапраўды трэба падказаць, памагчы, навукай, катэхезай, малітоўнікі ёсць, але гэта не дасць пакаяння, таму што спосаб мышлення не мяняецца ад гэтага. Ты будзеш бачыць свае грахі, ты іх назавеш, але ў корні, магчыма, ты яшчэ там нічога не памяняецца. Таму я вот, ну, прапаную вам, каб зразумець этот першы крок, который кажа Ян Хрысціцель, да, вот у нейкім сэнсе это не просто для нас будзе катэхеза, каб пазнаць Біблію, это вот як ўсё адно як нейкая школа, духовная школа Яна Хрысціцеля. Нам трэба, каб памянялася нашае мышленне. У гэтым ёсць корань пакаяння. А чаму трэба, каб яно памянялася? Да, таму што вот, што ў нашай галаве ёсць. Да? Па-першае, это мы самі. Это нашыя думкі, нашае меркаванне, нашае перакананне. Плюс на нас уплывае гэты мір, гэта мода, гэта асяроддзе, гэта нашая сям'я, нашыя сябры, гэта і тое, што мы чытаем, бачым у камп'ютары, у інтэрнэце, у тэлебачанні, у кнігах. Это ўсё на нас уплывае, на нашае мышленне. І ўплывае д'ябал. Ён маніпуліруе гэтым мірам. Ён можа ўплываць на нас, на нашыя думкі, можа ўплываць на думкі асяроддзя. І такім чынам, вот, што ў нас у выніку ёсць у галаве, у нашых думках, гэта мы, гэта наша асяроддзе, назовём это гэты мір, і князь гэтага міра д'ябал, который маніпуліруе і тым, і тым. І менавіта таму павінна адбыцца пакаянне, каб зразумець, што мае думкі
яны павінны быць такімі, якія ў Бога. Мы павінны пачаць думаць так, як думае Бог. Вот у чым важнасць гэтага кроку. Да. Ну, як это ў практыцы, трошку ўжо не тэорыі такой, як то ў практыцы выглядае. Да. Ну, вядомая наша праблема грахі акультызма, магіі. Людзі там лезуць па бабкам, людзі калдуюць, чырвоныя ніткі там, і так далее, і так далее. Ну, і ты кажаш, гэтага нельга, гэта зло, там так і так, недзе там чыталі, ксёндз сказаў, там, да, гэтага нельга рабіць. Калі ў чалавека не абноўленае мышленне, ты забяры яму чырвоную нітку, ён апране на сябе нейкі другі талісман. Ён знойдзе зялёную, ён знойдзе партрэт шчасця, ён знойдзе камень, который яму шчасце будзе прынасіць, дрэва шчасця знойдзе. Чаму? Таму што не пытанне ў чырвонай нітцы, пытанне ў тым, як ён думае. Ён думае акультна, ён думае магічна, ён думае як язычнік. Вот. А мы стараемся якраз таки вырваць вот такие вот павярхоўныя рэчы. Потом здзіўляемся, чаму нічога не працуе. Да? Ты забараняеш яму хадзіць па бабках, а ён пойдзе да энергатэрапеўта. Ты забараняеш яму чытаць там нейкія кнігі магічныя, ён улезець у эзотэрыю, которая ў перамешку акультизм і хрысціянства будзе. Таму што спосаб мышлення не абноўлены. Вот это вот, ну, як бы, калі ён абноўлены спосаб мышлення, да, ты нутром чуеш, ты як агня гэтага шугаешся, таму што, ну, у табе глыбей, ты думаеш па-іншаму, да, ты думаеш па-іншаму. Альбо, ну, падобнае трошку, ну, матыў, да, ці толькі ўжо з другім грахом звязана, да. Я ведаю святароў, которые, ну, добрай волі, апраўдана там недзе, ну, і пачынаюць дзяўчат ганяць, толькі дзяўчаты ў касцёл прыходзяць, вырастаюць, яны там апранаюцца, ім трэба на сябе звярнуць увагу, каб хлопца на іх глядзелі, апранаюцца, так, кароткія спадніцы, глыбокае дэкальтэ, там, то агаляюцца і так далей. Ну, і ёсць такія ксяндзы, которые ў добрай волі даруюць і ганяюцца за кожнай спадніцай, у добрай волі, то есть ганяюць, змушаюць, каб апраналіся по-другому. У выніку я пачуў некалі фразу это ад адной дзяўчыны, которая сказала, что толку, что ксёндз ганяець за кароткую спадніцу, калі ў выніку такая дзяўчына апране ўсё ў абцяжку і станецца яшчэ горай. І на яе будуць тыя самыя хлопцы пяліцца болей, чым пяліліся, калі яна была полуголая. Чаму? У чым праблема? Да, не ў спадніцах праблема. Праблема ў спосабе мышлення. Яна як хацела саблазняць іх, звяртаць увагу, яна не бачыць у гэтым праблемы. Вот. Способ мышлення не абноўлены, то есть працэс пакаяння не адбываецца. Ты можаш змусіць яе ісці спавядацца за тое, што нанасіла кароткія спадніцы, но за тое, што яна кофтачку обцяжучку носіць, да, яна ўжо спавядацца не пойдзе, но бо ў спісках такого граху няма. А спосаб мышлення не абноўлены. Ну, вот так вот і ёсць, да. Карацей кажучы, вось гэтая метаноя, гэта змена спосабу мышлення, гэта першы крок, ён звязаны з чым? Ён звязаны з двумя крокамі. Першае, адрачэся ад свайго спосабу мышлення, і другі крок, скіраваць свой позірк на Хрыста. У пасланні да Карынфянаў, першы ліст да Карынфянаў, другі раздзел, 16 верш чытаем. Бо хто пазнаў дух Пана, каб навучаць яго? Мы ж маем дух Христовы. Вельмі люблю гэтую фразу апостола Паўла. Мы маем дух Христовы. Часам тлумачаць, кажуць, мы имеем ум Христов. Это значит, мы думаем, як думае Христос. То есть мы покорыліся яго спосабу мышлення. Да, ён стаў для нас аўтарытэтам. Мы так стали чытаць Пісанне не для того, каб ведаць, пра што там напісана, а для того, каб пачаць думаць так, як думае ён. І для гэтага і чытаем Біблію, і для гэтага молімся. Ну і да той же самай тэмы вядомы тэкст у прарока Ісаі,
55 раздел, верши 8-9. «Мои мысли», это Слово Божие, да, так Бог кажа, «мои мысли не ваши мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших». То есть, что каже Господь про пророка Исаию? Он каже, знаете что, мои дорогие, я думаю, увогуле не так, как вы думаете. И вот этот момент, конечно, важный. Да, вот у чым сутнасць метаноі, да, ты пачынаеш разумець, што твой спосаб мышлення, спосаб мышлення культуры нашай чалавечай, спосаб мышлення майго асяроддзя, магчыма, маёй сям'і, гэта не такі, это не мышленне Божае. Бог думае не так. І вот калі ты пачынаеш гэта разумець і пачынаеш як бы адварочвацца ад спосабу мышлення майго і нашага да спосабу мышлення Божага, вот это вот ёсць працэс метаноі. Ну так бы это патлумачыў. І прычым, вот чаму гэта менавіта два крокі важныя. Часам людзі, которые разумеюць, да, што вот, ну, трэба перастаць грашыць, але не шукаюць думак Божых, яны што робяць? Да, яны адварочваюцца ад граху. Вот, павярнуўся ты на 180 градусаў. І яны глядзяць куды? То есть глядзелі на грэх, на зло, там на блуд, на акультизм, на нешта, развярнуліся і куды глядзяць? Нікуды. Што ўзамен граху? Нічога. І людзі, которые не шукаюць Господа, не шукаюць думкі Христовай, ім няма за што зачапіцца. І калі яны паглядзелі у пустое месца, адвярнуўшыся ад зла і ад граху, дом пусты застацца не можа. Яны паглядзелі на пустое, і яны пасля вернуцца да свайго зла. І ў выніку атрымоўваецца, што яны круцяцца вакол сваёй асі. Яны развярнуліся на 360 градусаў, просто крутнуліся. Я гэтую заканамернасць духоўную некалі зразумеў, калі ў некаторых выпадках мне так хацелася, каб людзі перасталі грашыць, ну там, моладзь. І я так хацеў адвярнуць ад граху, і я ўвесь час вот неяк так і прасіў, і правакаваў, і часам маніпуляцыі нейкія былі, абы перасталі грашыць. І пасля, вот, калі мне ўдавалася свайго дабіцца, я ніколі не мог зразумець, чаму людзі вяртаюцца на тыя самыя граблі становяцца. І толькі праз нейкі час мне дайшло, што калі няма богашукання, калі ты не шукаеш думак Христовых, то ад таго, што ты ад зла адвярнуўся, это пытанне часу, калі ты назад вернешся, табе нешта ўзамен трэба. Вот у чым сутнасць пакаяння. Вось у чым сутнасць гэтых двух крокаў у гэтым першым кроку, который прапановвае Ян Хрысціцель. Да? То есть трэба адвярнуцца ад спосабу мышлення майго светскага гэтага міра і д'ябальскага, прызнаць, што ёсць тут нябожае, адвярнуцца і старацца пазнаць, як думае Христос, каб думаць мне падобна. Вот сутнасць пакаяння. Гэты багаслоў ужо там узгадваў яго Сільвана Фаусты, каментуючы Евангелие ад Матфея, которое мы з вами разбираем, і да яго зараз трошку вяртаемся. 5 верш. Тады выходзілі да яго Иерусалим і ўся Юдэя, і ўсе ваколіцы Ярдана. І он цікава каментуе, я, конечно, у захапленні быў ад гэтай думкі. І он кажа так, чаму выходзілі з Иерусалима? Иерусалим – это город Бога. Это город, который выбраў Господь. Тут быў храм, тут было адзінае месца, дзе складалі ахвяру, тут было месца пакланення. І Сільвана Фаусты каментуе просто, мне аж сэрца, да, вот заходзіцца ад радасці, ад яго на этой думкі. І он кажа, што ў чым сутнасць пакаяння было? Табе трэба было адмовіцца вот тым людзям, которые слухали Яна Хрысціцеля, которые прымуць Хрыста. Ім трэба будзе адмовіцца ад іхных традыцый і іхнай рэлігійнасці, да которой яны прывыклі. Тут ужо ўсё было накатана, тут ужо было ўсё вядома.
Тут уже ўсё было распісана, што правільна, што неправільна, ўсе ты рытуальныя ачышчэнні, тут яны ўжо ўсе добра ведалі, як трэба ўсё рабіць. І вот ім трэба будзе ад гэтага адмовіцца, нават ад сваёй пабожнасці. Таму што ідзе нехта большы. Фауст, я читаю каментары ягоныя па-руску, да, ён класна кажа, чаму трэба адмовіцца ад сваёй рэлігійнасці, ад сваёй традыцыйнасці. Таму што ідзе грядущий Христос. То есть ён ідзе нехта большы, чым увесь твой вопыт духовны, который ты меў да гэтага моманту. То есть не пытанне ў тым, што твой вопыт у 100% дрэнны. Не. Але ідзе той, на которого трэба максімальна звярнуць увагу. А для гэтага трэба будзе пакінуць твой вопыт, да которого ты так прывязаны. Класны момент. Дай Бог нам усім загрузіцца трошку, асабліва тым традыцыйным людзям, которые ні за што не уступяць, не адвернуцца. Людзі ўвогуле зменаў баяцца. Чаму цяжка людзям традыцыйным? Трошку адступлення. Чаму цяжка? Таму што яны баяцца зменаў. А там, дзе чалавек баіцца зменаў, там не будзе пакаяння. Там, то есть пакаянне вымагае метаноя, пра которую разважае, она вымагае зменаў унутры нас, не знаружы. Не наши родные павінны памяняцца, мы павінны мяняцца самі. І там, дзе чалавек свята ўпэўнены ў сваёй праваце, там не будзе метаноі, яно там не адбываецца. І так адбылося. Фарысеі былі свята ўпэўненыя ў сваёй праваце, яны Хрыста і блізка нават не прынялі. Таму што там не было гэтай метаноі. Цікава, такі маленькі нюанс, паколькі метаноя звязана са спосабам мышлення, то нічога дзіўнага, што метаноя будзе звязаная са спосабам, таксама з разважаннем. Чалавек, который ўсё ведае, а не здольны разважаць, углыбляцца, такі чалавек не будзе перажываць метаноі і пакаяння. В гэтым сэнсе, у якім я з вами разважаю. Менавіта лацінскае слово «медитацыё», яно значыць разважаць, думаць. І таму вельмі цікавы вобраз вучні з Эмаус, которые уцікаюць з Иерусалима ў Эмаус, калі сустракаюць Хрыста Воскрослага. Евангелие ад Лукі нам кажа, што яны ішлі, размаўлялі і разважалі паміж сабою. То есть они не просто размаўлялі, не просто дзяліліся інфармацыямі, которые ёсць. Свята перакананыя, так і так, крок улева, крок управа, расстрэл. Яны гаварылі, яны дзяліліся інфармацыямі і разважалі. Да? Такі характар, сказаў бы так, да, вось этой метаноі, это здольнасць разважаць. Да? Я некалі так стаў заўважаць, што бацькі, которые умеюць разважаць са сваімі дзяцьмі, у іх дзеці зусім іншыя растуць. Тыя, которые даюць ім чоткія правілы, гэта можна, гэта нельга, так будь апрануты, а так рабі, там дзеці яны іншыя. Не скажу, там дрэнныя ці якія, не. Просто я заўважаў маіх блізкіх, хто ўмее, ты часам дзівішся, да, дзіцёнку там 5 гадоў, 6, а бацькі прабуюць сядаць і разважаюць, гавораць адно як з дарослым. Канешне, па-дзіцячы, але прабуюць нешта тлумачыць, разважаюць, час даюць, там, і так частенька, просто з дзіцёнкам быць, з ім разважаць. І я стаў бачыць плёны гэтага. У розных гісторыях, да, у розных сем'ях я стаў бачыць, што такія дзеці яны іншыя. Часам такі дзіцёнак табе, з которым бацькі ўмеюць разважаць, як залепіць нешта, і ты такі думаеш, боже мой, адкуль ён такое ўзяў? А таму, што бацькі разважаюць, асабліва калі ты веруючыя бацькі, калі разважаюць пра справы Божыя, пра Хрыста, так як можна, на дзіцячым узроўні, але разважаюць з ім, то нічога дзіўнага, што і ў плане рэлігійным такі 7-гадовы дзіцёнак часам нешта як залепіць, і ты думаеш, як тэолог рэальна, адкуль ён такое ўзяў? А таму, што ў ім ужо жыццё духоўнае ідзе. Бо прыняцце Хрыста і жыццё духоўнае, і метаноя, і пакаянне, оно звязана з тым, што ты здольны разважаць. Ой, неяк так.
неяк так. Добра, што яшчэ, каб нам тут не ўпусціць? Сказаў бы так, трошку яшчэ трымаючыся ад думкі разважання, да, што той, хто не ўмее разважаць, углыбляцца, а жыве чыста правіламі, ці это нават у адносінах да дзяцей, ці не толькі. Агромная маса людзей традыцыйных, рэлігійных, там усё распісана у іхным жыцці духоўным. Там на ўсё ёсць канкрэтны адказ. Гэта можна, гэта нельга, там пасціцца малачко, мяса, сколькі, грамаў, працэнты, да. Людзі традыцыйна рэлігійныя на такімі схемамі думаюць. Свечачка якой таўшчыні, там, з якога воска, куды паставіць, налева, направа, сюды, гэта можна, гэта не. Там апрануцца, да, спадніца 40 сантиметров, 50, 55, хустачка такая, іншая, там губкі красіць, это много ці нямнога, да. Это тут разважаюць людзі традыцыйна рэлігійныя. Тут няма, як па мне, тут няма частенька этой метаноі, няма здольнасці разважаць, тут катэгорыя правілаў, наказаў, спіскаў, кнігаў, такой чоткасці, яснасці і так далей. І гэта катастрофа. Чаму катастрофа? Таму што жыццё намнога багацейшая штука. Калі вы яшчэ это не зразумелі, да, то мне вас шкада, таму што ёсць маса тэмаў у жыцці, которые не прапісаны ў рэлігійных кнігах і нават не прапісаны ў Святым Пісанні. Там нічога не сказана пра прэзерватывы, там нічога не сказана пра інтэрнэт, там нічога не сказана пра сучасныя тэхналогіі. Нават у часы Хрыста там бачна такія эпізоды, которые здараюцца ў часы Хрыста, которые як бы так не до конца акрэсліваліся Святым Пісаннем, да, хворы і шабат, аздараўляць яго ці не аздараўляць, по правілам, по канонам не. Але Христос, ён разважае. Ён здольны разважаць, ён тлумачыць, да чаму ён аздараўляе ў шабат, ён ім здольны даказаць, таму што ён умее разважаць. Ён не кіруецца толькі гэтымі правіламі, таму што жыццё намнога багацейшая рэч. Нельга прапісаць усё жыццё ў правілах, і канонах, і традыцыях. Яно намнога багацейшае, да. Менавіта таму чалавек, который кіруецца толькі правіламі, толькі традыцыямі рэлігійнымі, не здольны разважаць, ён не здольны таксама на змену мышлення, да, на метаною. І ўсё астатняе становіцца проста нейкай дурасцю, эфектыўнасцю такой, так бы сказаў. Что важно, да, мой опыт относно этой метанои, змены мышления, сказал бы так, это без пафоса, что изменить наше мышление можно только у Святым Духу. Я это кажу не тому, что всюду треба приплясти Святого Духа. Без яго ничего не отбывается, но это так все ясно, там ля-ля-ля, 3 рубля. Я б сказал бы, что я усур'ёз это и досведчваў, и бачу, да, что тое, что у мяне меняется нешта ў галаве, што я сёння думаю не так, як думаў 5 гадоў назад, не так, як думаў 10-15 гадоў назад. Гэта вынік прысутнасці Святога Духа. Да, і, конечно ж, я не пра тое, што я не памыляюся і правільна думаю, я не пра гэта, не, але увогуле этот працэс метаноі, ён магчымы толькі дзякуючы Святому Духу. Мы настолькі упартыя, мы настолько самовлюбленные в себе, мы настолько не хотим соступать по-человече, да, что змянить гэтыя твярдыні здольны только Святы Дух. И от того, что вы почуете эту катехезу, я разжевываю, там, да, что такое метаноя, да, и от того, что вы ее почуете, нават зразумеете, про что ідзе гаворка, ваше мышление от гэтага не поменяется. То есть это праца Святого Духа. Але, паколькі Господь не маніпулятор, і Ён не гвалціць нас, то гэтая праца Святого Духа, яна немагчымая, калі мы самі не згодныя на змены. То есть, з аднаго боку, да, это цуд,
по-другому это не назову. Вот это метаноя, это змена способу мышления, коли я сегодня с упевненностью могу сказать, что я не той, мои дорогие, я не той, кто был 20 годов назад. І я розумію, що це огромний цуд, який робить Дух Святий. І разом з тим, коли б я був упартым традиційним католиком, который кроку лево, кроку право, да, только мы правы, все остальные уроды и отморозки и так далее. Коли б я таким был человеком, Дух бы Святый меня б ніколи б не менял бы. Я думаю, что то, что апостол Павел пережил покаяние, навертание, да, это тому, что все-таки вот у сердца это был человек, который был готовый на змены. Так бы это сказал. Так это бачу. Вот это такие мои некие висновы. Вертаючися і сканчуючи наше розважання, і вертаючися до этой думки, которую уже выказывал, да, что для того, как отбылося покаяние, повинно быть вот это в этом сенсе метаноя, не в сенсе вызнания грехов, повинно быть два кроки. Отвернуться от старого способу мышления моего и мышления этого мира и мышления дьявола и у напрамку принять мышление Христовое, иметь ум Христов, як каже Святое Писание. И, скажу так, что не бачу вось этого процессу и бачу его немагчымым у житті людей, которые заўсёды правы, як спявае группа «Воскресенье», да, что меня, недословно скажу, але меня уже тошнить, меня утомляют люди, которые всегда правы. Я утомляюся ихней правотой. Вот я особисто утомляюсь от таких людей. Что не спытаешься, да и на все ведают. У их на все есть отказ, у их на все готовые решения. Я разумею, что сори, мои дорогие, с такими людьми мне не по пути. Вот, то есть, я не бачу этого процесса покаяния, метаноя у людей, которые заўсёды правы, мають рацию, которые не здольные соступать, не здольные дослухать інших, не здольные шукать, у которых есть заўсёды отказ, которые ніколі не сумневаются, которые с легкостью вучать інших. Тут же кидаются вучить, хоть бы показываючи, что остальные идиоты, а мы правильные, а мы католики, а мы христиане, а все остальные балбесы, которые с легкостью вот так вот знают любую хвилину, вот так вот готовые повучить усіх, причем кругом. Я вельми сумніваюся, что в житті таких людей відбувається процесс метаної. Тому що яны самі в собі не здольные до зменаў, то есть яны заўсёды правы, яны не здольные до зменаў, и Духу Святому тут нема чего робить. Вот такая вот серьезнейшая штука. Вот такая серьезнейшая штука. И як мы познаем ум Христов, разум Христовый, это Слово Божие, это то, что каже Христос. И пасля на основе Святого Писания это наша молитва и это наш духовный опыт. То есть Бог больше, чем Святое Писание. И Он может крыху больше нам показать, чем показывает Святое Писание. Неяк так. И пока что мы с вами взяли только первый крок, у всяким разе в моих неких нотатках этой школы, пустыни, которую пропановывает Ян Хреститель. Похвален Иисус Христос.